Вас вітає інформаційна служба телеканала МКТБ. У ефірі новини «Час мясцовы», у студії Олеся Ушакова і головне сьогодні. Дапамога да школы, аднаразовую падтрымку пры падрыхтоўцы да новага навучальнага года атрымаюць сем'і, дзе выхоўваецца трое і больш дзяцей. Замкі і тросы не перашкода. З пачатку года ў раёне зламыснікі украли 16 велосипедаў. Першая ў Беларусі вуліца стрит-фуда адчынілася ў Маладзечні. Праект дазволіў нашаму гораду стаць негалоснай сталіцай сучаснай вулічнай ежы. Дапамога да школы, аднаразовую падтрымку пры падрыхтоўцы да новага навучальнага года атрымаюць сем'і, дзе выхоўваецца трое і больш дзяцей. Грашовыя выплаты ажыццяўляюцца ў адпаведнасці з дзяржаўнай праграмай здароўя народа і дэмаграфічнай бяспекі Рэспублікі Беларусь на 2016-2020 гады. Сённяшняга дня ў Маладзечынскім тэрытарыяльным цэнтры сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва па вуліцы Таўлы 4 вядзецца прыём дакументаў ад бацькоў. Таксама збіраць дзяцей у школу дапамагаюць штогод грамадскія арганізацыі, індывідуальныя прадпрымальнікі і спонсары з розных фірмаў і устаноў. Замкі, тросы не перашкода. У Маладзечні супрацоўнікі міліцыі жыллёва-камунальных службаў і МНС масава правераць, дзе жыхары шматпавярховак захоўваюць свае веласіпеды. Ахвяра веласіпеднага злодзея стаць нескладана. У большасці выпадкаў зламыснікі карыстаюцца нядбайнасцю уладальнікаў ровараў. Таму адзіны спосаб захаваць маёмасць – не астаўляць яе без нагляду. Веласіпеды лепш пакідаць пад камерамі відэаназірання. Між іншым, па інфармацыі начальніка Маладзечынскага РАУС Вадзіма Прыгары, усе крадзяжы здзейснены ў светлы час сутак. Самы надзейны спосаб захоўвання веласіпедаў і дзіцячых калясак кватэры. Пакіданне іх на лесвічных пляцоўках з'яўляецца парушэннем жыллёвага заканадаўства, і за гэта прадугледжана адказнасць да 30 базавых велічынь. З пачатку года ў раёне зламыснікі ўкацілі 16 веласіпедаў. Устанавіць асобы віноўных удалося толькі ў 4 выпадках. Работу міліцыі ускладняе той факт, што гаспадары пра здарэнне паведамляюць не адразу. Па ўсіх фактах крадзяжоў двухкалёсных сродкаў узбуджаны крымінальныя справы. Зламыснікам пагражае да 4 год пазбаўлення волі. Крэатыўная прастора, гастрафестываль, стрит-арт і код, якога ведаюць гараджане. Першая ў Беларусі вуліца стрит-фуда адчынілася ў Маладзечні. Праект фінансавала кампанія «Велком А1», што дазволіла нашаму гораду стаць негалоснай сталіцай сучаснай вулічнай ежы. Наступны матэрыял пра адкрыццё ўжо знакамітага завулка. Гісторыя вуліцы стрит-фуда пачалася год назад. З таго часу змянілася многае. Адчыніліся новыя рэстараны, частка дарогі стала пешаходнай, з'явілася вулічная мэбля і месцы, дзе выступаюць музыкі. Ідэя зрабіць горад адкрытым і адметным нарадзілася ў актыўных маладзечынцаў і стала пераможнай на конкурсе гарадскіх ініцыятыў «Social Weekend». Рэгіянальны праект падтрымала буйная кампанія «Велком А1». Сумма помощи, которая была оказана активистам, составила 10 тысяч белорусских рублей. Эти деньги пошли на создание инфраструктуры улицы, закупку уличной мебели, освещение, граффити, художественное оформление и так далее. То есть, по сути, создание атмосферы этой улицы. В регионах действительно не было еще таких инициатив, которые были активно поддержаны большим бизнесом. И мы надеемся, что мы станем своего рода примером для других компаний. И еще не раз мы услышим о том, что подобные улицы, такие культурные пространства, арт-пространства под открытым небом открываются в других городах, не только в Маладзечным. 12 рэстаранаў з разнастайным меню беларускай, азіяцкай, мексіканскай і японскай кухні. Гэта месца, дзе кожны можа паласавацца па густу. Але мэта цуда вуліцы не толькі смачная ежа. Арганізатары абяцаюць, у хуткім часе тут будуць ладзіцца выставы, лекцыі, канцэрты і выступы. Мы очень довольны результатом. Мы до последнего не знали, что из этого получится. И пока сегодня вешали фонарики, мы поняли, что это то, что мы ожидали, наверное, даже, может быть, больше. Мы очень надеемся, что эта улица станет любимым местом для горожан и также местом притяжения для туристов из разных городов. Таким третьим местом для каждого жителя нашего города, куда можно будет приходить, кроме как приходить на работу и домой, и общаться, взаимодействовать и реализовывать свои инициативы. Мы очень рады, что в нашем городе появилась эта замечательная улица, потому что на самом деле действительно не хватало такого места нашему городу, где очень замечательно, что сделали зону свободную от машин. Можно спокойно с детками походить. Мы тут поспрашивали, нам сказали, что в выходные дни будет музыка всегда играть.
Другая назва крэатыўнай прасторы – завулак кота Францыска. Менавіта любімец мясцовых рэстаратараў стаў сімвалам вуліцы. Іншая адметнасць – сучасная арт-галерэя пад адкрытым небам. 48 графіці ад мастакоў з 5 краін свету, у ліку якіх і беларусы, таксама і зусім юныя, але не менш таленавітыя. Я нарисовала птицу Дота. Это птица года 2014 года, птица года Беларуси. Нарисовала я ее, потому что она раньше была в Красной книге Беларуси, но сейчас она уже вышла. У Дота это разновидность дятла. Когда он стучит по дереву, это получается ритм, а ритм – это музыка. Так и получились ноты. А бабочки, потому что эта птица летает как бабочка. То есть искусство, творчество, управление – это то, что и креатив, критическое мышление является тем, что двигает нашу планету в прекрасное, светлое будущее. И вообще к какому-то осознанию того, что мы можем что-то менять. Проект здольны пацягацца са сталічнай Заебіцкай і Октябрьскай. Культурнае і сацыяльнае жыццё канцэнтруецца не толькі ў Мінску, лічыць кампанія «Вылком А1». Рэгіёны таксама павінны быць цэнтрам прыцягвання, і ў маладзечні выпадак якраз той самы. У гэтым пераканаліся асабіста Алеся Ушакова, Іван Бялкоў, МКТБ. Подпішыся і выйграй. Маладзечынская газета правяла розыгрыш прызоў для сваіх падпісчыкаў. Як гэта адбывалася ў рэпартажы нашага карэспандэнта. Каб стаць уладальнікам прыза, патрэбна было выканаць усяго адну ўмову – аформіць падпіску на маладзечынскую газету на паўгоддзе, прынесці копію квітанцыі, пры магчымасці і жаданні прыйсці непасрэдна на розыгрыш і спадзявацца на ўдачу. Усё астатняе ўзялі на сябе супрацоўнікі выдання. Прызы закуплены, створана камісія з сакратаром для афармлення пратакола. Намеснік галоўнага рэдактара Тацяна Салаўёва жадае ўсім удзельнікам розыгрышу поспехаў, і юная памочніца Ніка Хазяніна выцягвае першы шчаслівы білет. Победителем становится первым нашим Молодечно Бабай Анна Михайловна. Аб'яўляецца прозвішча другога ўладальніка прыза – маладзечынскі Ніны Андрейчук. І ўсе прысутныя пачынаюць дружна апладзіраваць, бо ўладальніца фена прысутнічае ў зале. Андрейчук Нина Антоновна. Давно выписываю, читаю с большим удовольствием. Редакции желаю успехов и всем сотрудникам здоровья. Газету очень люблю, сразу с взаимоотношений начну. Читаю от корки до корки все время. Участвую в розыгрыше, ни разу не выигрывала. Выиграла первый раз приз. Неожиданно совершенно. Розыгрышы для падпісчыкаў, як прыемны бонус удалым чытачам, праводзіўся ў маладзечынскай газеце і раней. На гэты раз усе прызы – прадметы бытавой тэхнікі, якая дома абавязкова спатрэбіцца. Але ў выйгрышы ў любым выпадку застаюцца ўсе, бо цікавыя матэрыялы журналістаў, актуальная інфармацыя пра падзеі ў горадзе і на вёсцы патрэбны нашим жыхарам пастаянна. Было разыграно 16 призов. Не главное в нашей жизни получить приз. Самое главное – быть удачливым, счастливым. Я думаю, что наши подписчики радуются каждому номеру, от этого получают удовольствие. Я думаю, что дальше мы будем дружить и работать для них. Усе закупленыя падарункі, мульціварка, блендер, прасы, міксеры, фены, тостер, вафельніца знайшлі сваіх новых гаспадароў. Ну а тым чытачам, якія прысутнічалі на розыгрышы і каму пашанцуе ў наступны раз, суцяшальныя прызы ў выглядзе шакаладак. Жыхар вёскі УША-1 Антон Харук уручыць смачную малочную плітку пляменніцы. Раньше в розыгрыше призов не участвовал. Ну, сейчас вот это первый мой розыгрыш. Мобилизовался 78 года. Мобилизовался. Вот и начал выписывать. Интересная газета. Сам в этой газете трактористом я работал в колхозе. Приезжал корреспондент 2 раза, снимал. Розыгрыш прызоў не адзіны сюрпрыз для падпісчыкаў мясцовага выдання. Зараз супрацоўнікі маладзечынскай газеты думаюць над тым, якімі бонусамі можна адзначыць тых, хто адразу аформіў падпіску на газету на паўгоддзе. Але ж не ўсё вымяраецца ўрэшце рэшт толькі матэрыяльнымі выгодамі. Сёння кожны можа ўбачыць сябе на старонках выдання, калі дашле уласныя фота з маладзечынскай газеты з замежнай камандзіроўкі. Таксама чытачы могуць падказаць цікавыя тэмы для журналісцкіх матэрыялаў, прапанаваць новыя рубрыкі на старонкі любімай газеты. А гэта значыць, што чытачоў выдання прыбавіцца і новых сяброў таксама. Алла Маркелова, Іван Бялкоў, МКТВ.
Квадратный метр у комплексе «Мінск-Мір» практычна ў цэнтры сталіцы ад 1900 рублёў. Такія цэны устанавіў забудоўшчык «Дана Холдинг» з гэтым летам і прапанаваў мноства цікавых праграм для людзей з розным узроўнем дохода ў жылых комплексах «Маяк Мінска», парк Чалюскінцаў і «Мінск-Мір». У кампаніі упэўнены, што сучасны Мінск павінен быць прыгожым і цікавым. Комплексная забудова заклікана ствараць камфорт і зручнасць для жыхароў, калі ўся гарадская інфраструктура, што называецца, пад рукой. А цэны на кватэры павінны быць даступнымі. В торгово-развлекательном центре «Дана Молл» для любителей одеться стильно и со вкусом настоящее раздолье. Более 100 международных и белорусских брендов. Шопинг стал еще доступнее. Сейчас скидки достигают 50% и сводят модниц с ума. Получаем максимальное удовольствие от того, что есть все то, что есть за границей. Стараемся бывать здесь каждые выходные. Всегда что-то интересное покупаем, то, что нам нравится. Ну и, конечно, дети поразвлекаться, детские магазины, игрушек и так далее. В будущем хотелось, приобрести недвижимость в этом районе. То есть очень замечательный район. Он стал таким мегаполисом, я считаю. То есть отдельным таким районом, который включил в себя все инфраструктуры на сегодняшний день, и метро, и также большое количество магазинов, и все, что только можно пожелать человеку. Выгодные покупки не единственное, чем привлекает «Маяк Минска». В «Дана Холдинг» знают, лето должно быть интересным, поэтому застройщик заботится о том, чтобы жители и гости комплекса могли отлично провести время. Увлекательные мероприятия для детей и взрослых буквально каждые выходные. Живем мы на Мстиславце, вот там дома, переселились еще до того, когда «Дана Молл» открылся, уже, наверное, лет 5 назад прошло. Но вообще все нравится, хотелось бы отметить, среда безбарьерная. Здесь есть детские комнаты, очень просто. В ту же Зару, в Манго можно выйти, погулять, купить, ребенок спит, потому что в других магазинах и в других районах, к сожалению, это не так ярко представлено. Ну и, безусловно, очень рада, что есть все эти магазины в одном месте. Это, наверное, самый любимый торговый центр города, вообще лично у меня. Вы слышали когда-нибудь о футбольном фристайле? Чемпионат страны по этому виду спорта состоялся в комплексе «Маяк Минска» в минувшие выходные. Там было на что посмотреть. В мире он набирает популярность. УЕФА начала поддерживать футбольный фристайл. Например, официальный символ чемпионата Европы 2020 года – это футбольный фристайлер Скилзи. Решили в торговом центре «Дана Молл» проводить, потому что, в принципе, очень популярный торговый центр. Здесь большой трафик, много людей всегда, кинотеатр и поэтому с целью популяризации этого вида спорта, чтобы много людей увидело, возможно, появились ребята, которые захотят заниматься. В выходные в рамках акции «Лето на маяке» красивейшая пешеходная улица жилого комплекса «Бульвар Пикассо» превращается в место отдыха для всей семьи. Нарисовать картину, сыграть в шашки и нарды, прокатиться на огромной надувной горке или устроить родео на механическом быке. В программе каждый раз что-то новое, так что с «Дана Холдингс» летнее настроение вам гарантировано. Каждую субботу по выходным. Здесь гироскутеры, можно было кататься на них. Можно на электросамокатах, на электромотоциклах кататься, на батутах. Мне очень понравилось, там очень сложно держаться, особенно за веревку. Практически все падают. Бульвар Пикассо невероятно стильный. Это широкий променад со скульптурными арт-объектами и выверенным дизайном городского пространства, словно создан для ярких фотосессий. А венчает бульвар мультимедийный фонтан «Дана Танец» с лазерно-световым шоу в струях танцующей воды. Подлинная краса и новая городская достопримечательность. Здесь все чаще можно встретить молодоженов. Здесь такой современный район, немного людей, красивые виды. Минская Москва-Сити, можно так сказать. Да, здесь хороший район, очень хорошее расположение. Я думаю, в перспективе здесь купим квартиру. Купить жилье в комплексе «Маяк Минска» еще можно. Доступной квартире в доме Микеланджело. Недавно стартовали продажи в доме Рафаэль. Это последние дома в «Маяке Минска». Комплекс фактически достроен, поэтому нужно поторопиться. С каждым днем шансов все меньше. Квадратные метры в лучших районах столицы покупатели находят быстро. Современному комплексу и новейшая инфраструктура. Просторная школа с бассейном и теннисным кортом. Строятся и детские сады. Один из них уже на финальной стадии, второй возводится прямо возле школы. Все меньше свободных квартир в комплексе «Парк Чалюскинцев» с фасадом на проспект Независимости. Дом расположен у самых границ одноименного парка и ботанического сада. Активно идут продажи и в комплексе «Мінск-Мір». Он строится по принципу «город в городе» и обещает стать центром деловой и развлекательной жизни столицы, а также пространством, удобным для жизни.
Рядом с уже заселенным домом «Диадема», например, сейчас строится современный детский сад. Этим летом стоимость метра в Минск-Мире от 1900 рублей. Есть и рассрочка от застройщика до 10 лет при внесении первого взноса от 30% стоимости квартиры. А если нет денег на первый взнос, БНБ банк поможет партнерским кредитам до 40 тысяч рублей без справок и поручителей под выгодный процент. Кроме того, есть кредитные программы на покупку жилья от банков-партнеров сроком до 20 лет. Подобрать подходящий вариант всегда помогут в офисе продаж Dana Holdings. Каждому клиенту здесь индивидуальный подход. Поэтому нынешним летом самое время заняться покупкой долгожданной минской квартиры от Dana Holdings. Отдел продаж по улице Мстиславца, 9 работает ежедневно. Подробности на сайте застройщика. На гэтым выпуск завершаны. Літаральна праз некалькі хвілін прагноз надвор'я на бліжэйшы час. А я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.